Роўна месяц у Беларусі трываюць пратэсты, а ўлады не спыняюць арыштаў, затрыманняў ды ціску на лідараў і шараговых праціўнікаў рэжыму. Усё самае галоўнае, што адбылося цягам дня, падсумуем у аб'ектыве. Для вас працуе Юлія Лабанова. Добры вечар. Мы ўсе хочам пераменаў, і ўлады не могуць выслаць усіх людзей з краіны. Святлана Ціханаўская ў Варшаве. Як прымалі лідарку беларускай апазіцыі? Не сумняюся, што гэтая барацьба за нашу і вашу свабоду скончыцца поспехам. Стояли в масках, амбалы. Что они делали? Вы отдирали, по-моему, пытались открыть дверь. Ператрус ды новыя арышты. Разгром прэзідыуму Координацыйнай рады. Без конца звонили мне в дверь. Здесь домофон. Или в домофон? Вы знаете, их не видно было. 10 сотняў арышту за фото з акцыі пратэсту. Пакаранне для журналісткі Валерыі Уласік. Участковый вообще не мог объяснить, откуда взялся этот протокол задержания, откуда взялась эта подпись задержания, с кем он разговаривал по телефону. Марыя Калеснікава ў Менскім СІЗА нумар 1. Юрысты Ілля Салей і Максім Знак затрыманыя. У офісе і кватэрах шэрагу чальцоў Координацыйнай рады таксама прайшлі ператрусы. Пра новы дзень рэпрэсій у дачыненні да асобаў, што ўзялі на мэту ажыццявіць мірную перадачу ўлады, Наста Каханович. В обшукі домаў палітыкаў і ў штабе Бабарыкі апошняе месца сталася офісам і для прэзідыума Координацыйнай рады. З ягонага першапачатковага складу 7 асобаў на гэты момант у Беларусі ды на волі застаецца толькі нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевич, але і да яе сёння прыйшлі госці. Утром сегодня без конца звонили мне в дверь. Здесь домофон. Или в домофон? Вы знаете, их не видно было. Вот самое удивительное. Вы не поняли, где, да? Да, это было удивительно, потому что обычно, если кто-то заходит, я вижу здесь, и он не видел. А тут это было такой профессиональные звонки были. Падтрымаць знакамітую пісьменніцу прыйшлі дыпламаты, пісьменнікі і шараговыя менчукі. Яны думаюць, што гэта дэманстрацыя сілы, калі яны затрымліваюць, арыштоўваюць, збіваюць. На мою думку, гэта дэманстрацыя слабасці. Ну, они пытаются выдавить людей из страны. Мы никуда не собираемся уезжать. Ну, я не знаю, чего они хотят. У доброй, стабильной стране такого не повинно быть. И я не ведаю, як зараз усё гэта будзе. Камітэт дзяржкантролю прыйшоў з праверкай у фонд «Краіна замкаў». Арганізацыя займаецца культурніцкай дзейнасцю, у тым ліку праводзіць экскурсіі. А вось ейны дырэктар дапамагаў прэсавай службе Координацыйнай рады. То есть меня удивляет то, что, разумеете, то есть коронавирус забил наш туризм амаль что до апошняга часу. Мы, может быть, апошні месяц как бы паціху аджывалі, і тут раптоўна праверка. То есть однозначно зразумела, что это ёсць палітычная падаплёка, ёсць, як бы, сказать, замова, і таму до нас прыйшлі. Таксама сёння затрымалі адвакатаў Іллю Салея і Максіма Знака. Як і Марыя Калеснікава, яны падазраюцца ў спробе захопу ўлады. Уласна месцазнаходжанне Калеснікавай, которую выкралі невядома учора раніцаю, стала вядома толькі сёння. Яна знаходзіцца ў следчым изолятары на вуліцы Валадарскага ў Менску. Статус у нее подозреваемый, чувствует она себя относительно неплохо, уже успела немножко отдохнуть. Конечно, потрепала ее эти последние несколько дней. Зранку сёння дадому да Марыі прыйшлі невядомыя. У доме яны пробыли не менш за 1,5 гадзіны. Стояли в масках, амбалы. Что они делали? Вы отдирали, по-моему, пытались открыть дверь. Вот стучали. Я, собственно, посмотрел, вышел, посмотрел. Спрашиваю, в чем дело. Вас это не касается. Ну, я закрыл дверь и ушел. У асноўным складзе Координацыйнай рады 70 асобаў, у пашыраным больш за 4000. Як цяпер будзе функцыянаваць рада, калі на волі ў Беларусі толькі адзін сябра прэзідыума? При невозможности собрать кворум президиума решения принимаются большинством голосов через электронное голосование основным составом Совета. Также есть механика по расширению основного состава из расширенного состава. Поэтому я вижу так, что да, решения будут приниматься основным составом путем простого большинства голосов. Другі дзень запар на сталічнай вуліцы выйшлі некалькі сотень асобаў у падтрыманні затрыманых напярэдадні сябраў Координацыйнай рады. Наста Каханович, Белсад. На высокім узроўні, як прадстаўніка дзяржавы, сустрэлі ў Варшаве Святлану Ціханаўскую. Лідарка беларускага дэмакратычнага руху правяла перамовы з кіраўніком польскага ўраду, а таксама сустрэлася з мясцовымі беларусамі. Пра што размаўлялі ў польскай сталіцы, распавядзе Александр Папко.
Сцягамі і кветкамі беларусы Варшавы сустракаюць Святлану Ціхановскую. Лідарка беларускага пратэснага лета прыехала ў Варшаву, каб сустрэцца з прэм'ер-міністрам Польшчы Матэўшам Маравецкім і лідарам польскага легендарнага прафсаюзу «Салідарнасць». Як дапамагчы беларускай грамадзянскай супольнасці перадухіліць эканамічную катастрофу і змусіць Александра Лукашэнку да перамоваў пра перадачу ўлады. Гэта асноўныя тэмы размоваў польскіх уладаў з прадстаўнікамі беларускага грамадства. Улады думаюць, што калі яны вышлюць за межы ўсіх лідараў грамадскай думкі з Беларусі, то пратэсты сціхнуць. Аднак яны не разумеюць, што маніфестацыямі кіруюць не лідары, а самі людзі. Мы аб'яднаныя ў нашай барацьбе. Мы ўсе хочам пераменаў. І улады не могуць выслаць усіх людзей з краіны. У перамовах узялі ўдзел Вольга Кавалькова і Павел Латушка, чальцы прэзідыуму Каардынацыйнай рады, якіх улады вымусілі пакінуць Беларусь. На сустрэчу са Святланай Ціхановскай прыйшла і Вераніка Цапкала. На лячэнне ў Польшчу ўжо прыехалі людзі, якія пацярпелі ад рук сілавікоў, заявіў польскі прэм'ер. Не сумняюся, што гэтая барацьба за нашу і вашу свабоду скончыцца поспехам. У свой час мы чакалі свабоды больш за 120 гадоў. Цяпер свабоды і суверэннасці прагнуць нашыя браты беларусы. На знак салідарнасці Матэўш Маравецкі перадаў ключы ад новай сядзібы беларускага дому ў Варшаве. Польшча будзе дамагацца, каб еўразвяз дапамог беларускаму грамадству эканамічна ды адкрыўся для беларускіх тавараў, паведаміў прэм'ер. Сябра парламенцкай групы ў супрацы з Беларуссю Міхал Шчэрба заявіў, што Варшава ўжо гатовая прыняць беларускіх прадпрымальнікаў. Калі яны не змогуць працягваць эканамічную дзейнасць у Беларусі з палітычных прычынаў, то мы на пераходны перыяд запрашаем іх у Польшу. Мы не хочам атрымаць высокакваліфікаваных працаўнікоў, але хочам даць ім магчымасць дзейнічаць, каб у будучым яны маглі развіваць Беларусь. Польшча з іншымі краінамі еўразвязу будзе пераконваць Александра Лукашэнку пачаць перамовы пра перадачу ўлады. Польшча і ўвесь еўразвяз могуць быць пасярэднікамі ў перамовах, каб Лукашенка меў адчуванне, што яму удасца захаваць важныя для сябе рэчы. Неабходна, каб ён нарэшце сеў за гэты стол перамоваў, а не бегаў па горадзе з аўтаматам. Сябры Каардынацыйнай рады і прэм'ер Польшчы абмеркавалі, як міжнароднай супольнасці кантактаваць з Менскам пасля таго, як сённяшні прэзідэнцкі тэрмін Лукашэнкі скончыцца. Былы прэзідэнт Лукашенка мае умоўную легітымнасць да 5 лістапада, і гэта вельмі добры час менавіта для транзіту, а не на калецтва беларусаў на вуліцах. На вуліцах Варшавы мясцовыя беларусы сустрэлі Ціхановскую воклічамі «Света прэзідэнт». Перемены обязательно будут, и нелегитимный президент покинет нашу страну, там не знаю куда, к арабам уедет или там в Россию, без разницы. Но у нас есть выбранный президент, и мы за нее. Я пришла сюда поприветствовать Светлану Тихановскую, поддержать Беларусь, белорусов, невероятных, любимых, в их борьбе, в их стремлении к независимости, свободе, к честным выборам. Всех прошу ни в коем случае не сдаваться. Мы очень активно смотрим за вами. Вы молодцы. Только вперед и только победа. Спасибо, друзья. Пасля сустрэчы з прэм'ерам, адкрыцця беларускага дому ў Варшаве і выступу ў Варшаўскім універсітэце, на ўрадавым самалёце Святлана Ціхановская вылецела ў горад Карпач на поўдні Польшчы. Там пачаўся еўрапейскі эканамічны форум. Александр Папко, Белсад. Арыштаваныя, збітыя, зняволеныя. Кіраўнік стыпендыяльнай праграмы імя Кастуся Каліноўскага Ян Маліцкі распавёў, хто можа скарыстацца дапамогай польскага ўраду для беларускіх студэнтаў. Мы ставім адназначныя ўмовы. Першы варыянт – выключэнне з навучальнай установы, як было ў 2006 годзе. Трэці – непасрэдныя рэпрэсіі, арышт, зняволенне, збіццё, прысуд. На трэцяе адгалінаванне праграмы Каліноўскага можна падаць заяву пры ўмове, што ёсць атэстат. Вядома, што для Польшчы гэта будуць каласальныя сумы, але мы мусім разумець, што гэта не пытанне сёлетняга выдаткоўвання грошай. Гэта так званы пераходны каштарыс. 500 студэнтаў, прынятых сёлета, будуць і ў наступныя гады атрымліваць стыпендыю. Мы бярэм на сябе гэтую рызыку, бо ўрад краіны пастанавіў. Польшча не можа быць абыякавай, калі побач з нашаю краінаю б'юць і пераследуюць людзей, якія змагаюцца за свабоду.
Стыпендыяльная праграма імя Кастуся Каліноўскага, створаная пры падтрыманні ўраду Польшчы пасля беларускіх прэзідэнцкіх выбараў 2006 года. Першапачаткова яна прызначалася для студэнтаў, адлічаных з навучальных установаў праз палітычныя матывы. У 2016-м утварылася другая галіна праграмы – навуковыя стажы. Трэцяя для тых, хто зазнаў рэпрэсіі, стартавала 31 жніўня. Праграма Каліноўскага – найбуйнейшая дапамога такога тыпу ў Еўропе. Пацярпелых віцяблянаў, затрыманых 6 верасня, пакаралі 3 сотнямі арышту, якія яны ўжо адбылі ў ізалятары да судовага паседжання. Адміністратыўных жа справаў столькі, што суддзі не спраўляюцца. Цяпер на паседжаннях разглядаюць пратаколы, датаваныя пачаткам верасня і нават канцом жніўня. Падрабязней Ірына Дарафійчук. Студэнт рыхтаваўся да арышту, але атрымаў штраф. Справу Уладзіслава Гаголкі разгледзеў суддзя суду Кастрычніцкага раёну Віцебску Уладзімір Царыкаў. Ланцуг салідарнасці студэнты ветэрынарнай акадэміі зладзілі 2 чэрвеня. Уладзіслава Гаголку аштрафавалі на 405 рублёў за ўдзел у акцыі ды за тое, што падчас разгону ланцуга ён спрабаваў уцячы ад міліцыянтаў. Все вы знаете, как относятся сотрудники милиции к народу. То есть народ выходит, они могут жестко избить, они не будут выслушивать, как бы я этого и боялся, поэтому и бегал. Я перед студентом снимаю шляпы, которые у меня, к сожалению, сегодня нет. И не только за то, что он вышел, а то, что он сегодня в суде честно и прямо сказал, что он действительно солидарен с теми людьми, которые протестуют против фальсификации выборов. Працягваюцца суды і ў Магілёве. Справу Андрэя Бодзелева разгледзела суддзя суду Ленінскага раёну Аксана Ратнікава. Блогер ладзіў стрым з маршу міра і свабоды, які адбываўся ў Магілёве 30 жніўня. Міліцыя ў сваім рапорце не кажа аб тым, што я вёў стрым, але кажа, што я выкрыкиваў некія лозунгі, і тым самым парушаў законодаўства аб масавых мерапрыемствах. Пакаралі Андрэя Бодзелева штрафам у 1080 рублёў за ўдзел у несанкцыянаванай масавай акцыі. Ірына Дарафійчук, Белсад. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. Нельга верыць размовам Лукашэнкі пра канстытуцыйную рэформу. Трэба дамагацца ягонага сыходу ды правесці новыя прэзідэнцкія і парламенцкія выбары. А потым стварыць новы асноўны закон на падставе Канстытуцыі 1994 года. Такую заяву падрыхтавала грамадская камісія. Пра сутнасць Канстытуцыі Ярослаў Сцешак. 23 жніўня Александр Лукашенко бегаў з аўтаматам і ўзброеным сынам Колем, каб даказаць, што не баіцца. А калі амерыканцы з космасу пабачылі ягоны верталёт, то даслалі сігнал у Варшаву спыніць акцыю пратэсту. Гэта не сатыра, гэта словы самога Лукашэнкі. ОМОН спас нас от блицкрига. У них была задача 9-го, не получилось 10-го, задавить, ринуться на правительственное учреждение, захватить и прочее. Гэта фрагменты інтэрв'ю расійскім сродкам масавай інфармацыі, апублікаванага сёння. Александр Лукашенко там кажа, што перадухіліў буржуазную рэвалюцыю. У нас появились буржуйчики, у нас появились богатые люди, у нас появились айтишники, которых я создал вот этими ручищами. А МАП і міліцыю трэба прабачыць за перагібы, а катаванняў насамрэч не было. Гэта інсцэніроўка, кажа Лукашенко. В Окрестино попало очень много, их называл урки. Их показывали. По 12 раз судимые были. А каб супакоіць народ, Лукашенко выступае за прысутнасць партыйнай апазіцыі, ды рыхтуе рэформу Конституции. Толькі не адразу, а 10 праз пару гадоў. Если мы будем менять Конституцию, то мы должны в Конституции прописать выборы президента. Но отдельно, и я к этому склонен, чтобы провести досрочные президентские выборы. Працу над новым праектам Конституцыі чыноўнікі Лукашэнкі вялі і раней, нагадвае Уладзімір Мацкевіч. Але цяпер гэта толькі спроба выгадаць час. Лукашэнкі трэба адцягнуць увагу ад таго, што ён ужо нелегітымны прэзідэнт, што выбары не сапраўдныя, якія адбыліся, і думаю, што ў яго зараз нічога не атрымаецца. Хоць на гэта яго падбухторваюць таксама з Расіі. Гэтаксама лічаць і чальцы грамадскай канстытуцыйнай камісіі. Палітыкі, грамадскія дзеячы ды юрысты рыхтуюць новы праект асноўнага закону на падставе Канстытуцыі 94 года для грамадскага абмеркавання. Мы можем первым кроком вернуться до Конституции 94 года.
вярнуцца да гэтай канстытуцыі. І гэта было абсалютна правільным. Пасля гэтага, калі на аснове гэтай канстытуцыі пройдуць выбары легітымнага парламента, Верховнага Савета і прэзідэнта, тады можна выносіць на рэферэндум і удасканаленую Конституцию. И вот тут наша праца якраз бы была дарэчы. Конституция 94-го была даволі дэмакратычнай у параўнанні з тым законам, які прынялі пасля рэферэндуму 96-го. Тады уся ўлада была завязаная на прэзідэнта, а ягоныя паўнамоцтвы зрабіліся практычна неабмежаванымі. С учетом того, что эти поправки были незаконные, сомнительные, по своим результатам достоверности, я считаю, что все-таки у нас сейчас остается действующей первоначальная редакция Конституции 94 года. Таму грамадская камісія лічыць, што трэба вярнуцца да ранейшага варыянту закону, правесці прэзідэнцкія і парламенцкія выбары, а потым праводзіць рэформу пасля шырокай дыскусіі. Владимир Мацкевич лічыць гэты план наіўным романтызмам. По Конституции 94 года Лукашенко пришел до улады, и менавіта гэтая Конституция дала магчымасць яму усталяваць дыктатуру. Таму нам патрэбна увогуле пераўсталяванне дзяржавы. Нам патрэбен устаноўчы сход, тая структура, якая ўсёй сусветнай практыкай гістарычнай выпрацавана для змены дзяржаўнага ладу. Ва ўстаноўчы сход, як тлумачыць Владимир Мацкевич, мусяць уваходзіць дэлегаты, шырока абраныя народам. І толькі сход мае права распрацаваць і прапанаваць на ўсенародны рэферэндум новы варыянт Канстытуцыі. Ярослав Стешек, Белсат. Журналістку Алену Дубовік апыталі ў цэнтральным апараце следчага камітэту. Туды трапіла заява журналісткі, якую яна падала яшчэ 16 жніўня ў ленінскі раус сталіцы. Алена цягам 4 гадзінаў давала тлумачэнне па факце збіцця падчас ейнага ўтрымання ў ізалятары на Акрэсціна. Мяне апытвалі два следчых, яны былі зацікаўленыя з выгляду, усё падрабязна распытвалі і нейкія свае такія ремаркі ўстаўлялі, здзіўлення, сказаць, што ім усё роўна і што іх гэта ніякім чынам не ўзрушвае то, што адбылося, я не магу. Але улічваючы, што яшчэ ні адной крымінальнай справы не ўзбудзілі, я не магу ацэньваць, ці будзе што-небудзь з гэтага. Я задала гэта пытанне следчаму, ён сказаў, будзем працаваць, будзем разбирацца. При гэтай уладзе няма спадзеву, што нешта вырашыцца, але тое, што я гэта раблю гэта, так сказаць, на потым, каб гэта ўсё было задакументавана. Я дакладна пісала жанчыну-надзірательніцу, якая мяне збівала. І я лічу, што калі-небудзь гэта абавязкова будзе выкарыстана, і тыя, хто гэта ўсё рабіў, тварыў, яны панясуць пакаранне. Журналістку Белсату Алену Дубовік затрымалі ўвечары 10 жніўня ля цэнтральнага раусу, дзе яна высвятляла лёс затрыманага раней калегі. Пасля 3 дзён на Акрэсціна, дзе яе неаднаразова збівалі, Алена Дубовік трапіла ў шпіталь. У Менску пакаралі 10 сотнямі арышту Валерыю Уласік, дачку рэдактаркі партала «Тутбай» Галіны Уласік. Яе прызналі вінаватай ва ўдзеле ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. Юлія Цяльпук працягне. У дому правялі ператрус, а журналістку Валерыю Уласік забралі 8 верасня з кватэры, дзе яна жыве разам з маці, рэдактаркаю парталу «Тутбай» Галіны Уласік. Сёння асудзілі на 10 сотняў. Больше всего я боюсь то, что эти 10 суток она теперь в их власти, и они могут какие-то свои, преследуя цели, давить на нее. На пачатку суда не агучылі падставаў для затрымання Валерыі. Сярод матэрыялаў было апавяшчэнне, згодна з якім дзяўчына ведае, што супраць яе завялі адміністратыўную справу і паінфармаваная, што мае права азнаёміцца з яе матэрыяламі. Пад дакументам стаіць падроблены подпіс. Протакол затрымання Валерыі з'явіўся толькі сёння. Участковый вообще не мог объяснить, откуда взялся этот протокол задержания, откуда взялась эта подпись задержания, с кем он разговаривал по телефону, что это была не Лера. У рапорце участковага запісаны не Лерын нумар телефона, але і гэта не ўсё. Адвакату не дазволілі кантактаваць са сваёй падсуднай канфідэнцыйна. Гэта права чалавека. Ён можа неабмежавана па часе мець стасункі са сваім адвакатам. Суддзя дазволіла такое кантактаванне толькі 5-10 хвілін у прысутнасці сакратара. А ў якасці доказу вінаватасці міліцыя далучыла скрыншот з публічнага допісу Валерыі ў Фейсбуку. Здымак, на якім яна трымае плакат «Это страна для жизни». Юлія Цяльпук, Белсат.
Гэтак выглядала інфармацыйнае падсумаванне дня ў аб'ектыве. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале Белсат і на сайце belsat.eu. Добрага вечара і беражыце сябе.